На 120 гектараў павялічыцца а плошча магілёўскай вобласці на мяжы з мінскай, гэта вынікі планавай картароўкі граніц, якая ладзіцца па даручэнні ўрада Беларусі прадпрыемстве магілёўгі празем патлумачылі граніцы паміж абласцямі і районамі былі вызначаны у шестсятых семсях годах мінулага стагоддзя у асноўным яны проходзяць по ўскрайку леса ці мяжуюць па рэках за гэты час у адным месцы павялічана плошча лесу у іншым пасля яго выкарчоўкі распрацаваны палеткі рэчкі за паўстагоддзя таксама памянялі сваё рэчышча Такім чынам фактычна змянілася і мяжа паміж районамі удакладнілі спецыялісты магілёўгі празем на картах жа на пакуль засталася ранейшай таму зараз вызначаюцца дакладныя контуры граніц у мінской вбласці нормалізацыя мяжы завершана у выніку 1969 гектараў зямлі з магілёўской вобласці адыходзіць да мінской а з мінскай да магілёўскай 2090 гектараў у наступным годзе устанаўлен граіць пачнецца ў магілёўскай віцебскай і гомельской абласстях у магілёўгі праземе падкрэслі корэктыроўка закране ўсе раёны без выключэння